Сёлета ў Брэсце свае дзверы расчыняць адразу дзве навучальныя ўстановы ў мікрараёнах Паўднёва-Заходняй і Лагуна. Сярэдняя школа нумар 11 самая вялікая ў вобласці. Яна складаецца з 2 блокаў, злучаных пераходнай галерэяй. Особенность в том, что дети начальной школы будут обучаться в своей определенной среде. То есть для детей предусмотрен отдельный пищеблок, отдельный спортивный зал, актовый зал, отдельные классные помещения, раздевалки и гардеробы для размещения верхней одежды. Асобны гонар школы – майстэрні вытворчага навучання. Для хлопчыкаў слясарная і сталярная, для дзяўчынак швейная. Великую увагу тут надалі і фізічнаму развіццю. У школе ёсць свая лыжная база, трэнажорная, харэаграфічная і 3 спартыўныя залы. Сапраўдны цэнтр вольнага часу размясціўся і на прышкольнай тэрыторыі. Тут ёсць усе мажлівыя гульнявыя пляцоўкі, корт для тэнісу і бадмінтону, хакейная коробка, дзе летом можно кататься на роликах. Оборудование практически все есть. Вот есть у нас гимнастический зал, будет и перекладина гимнастическая, и параллельные брусья, и бревно, и 40 матов, канаты по 3 штуки на каждый зал гимнастических канатов. Всего вдоволь будет на несколько лет, лет на 5 мы будем точно закомплектованы. Не дзіўна, што сюды імкнуцца трапіць многія юныя брастаўчане. І хаця праектная магутная школы 1480 месцаў, зразумела ўжо цяпер. Жадаючых вучыцца тут значна больш. Адных толькі першых класаў налічваецца ад А да Ф. Разам са школьнікамі прыходзяць і тыя, чыё прызванне дарыць дзецям веды. Я бы хотел здесь попробовать себя уже непосредственно основным учителем истории, только учителем истории. То есть, чтобы я был задействован по своей специальности, по тому, что я умею вообще. И реализовывать себя именно в этой стезе. Будучы педагагічны калектыў школы, гэта каля 150 настаўнікаў. Адбор кадраў вялі на працягу 2 гадоў. В первую очередь отдавалось предпочтение педагогам с высшей квалификационной категории, которые имеют, с высшей первой, которые имеют определенные достижения у своей педагогической деятельности. Это и победители олимпиад различных уровней, и педагоги, которые сами заинтересованы, чтобы продвигаться в науке, которые работают над какими-то научными статьями. Апошнімі прыемнымі клопатамі заняты і калектыў яслі-сада пачатковай школы нумар 11. Праект аб'екта для Брэста не новы. Такія ж вучэбна-педагагічныя комплексы ўжо працуюць у мікрараёнах Усход і Паўднёвы. По сравнению с Южным у нас появился лифт, искусственный газон для игры в футбол, ну и для других подвижных игр. Все более, наверное, новое, более современное. У нас в каждом классе, в каждой группе современные большие телевизоры, которые можно использовать уже, наверное, как мультимедийные какие-то установки. Бассейн для детей дошкольного возраста. Установа разлічана на 150 месцаў для дашкалят і больш за 370 для пачаткоўцаў. Тут таксама ўсё прадумана да дробязяў, спецыяльныя санвузлы, ліфты і пандусы, каб любое дзіця, у тым ліку з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця, магло свабодна наведваць навучальную установу. Асвойваць новы сад дашкалята пойдуць перш за астатніх 26 жніўня. А 30 разам з першым званком адбудзецца афіцыйнае адкрыццё 2 новых комплексаў. Дзена Мішчук, Юрый Плінда, Александр Воронін, тэлерадыёкампанія «Брэст».